Вітаю вас, шановні сябри. Так, чую рэха. Зараз хвіліночку мы гэта выправім. Так будзе лепей. Прабачце, калі ласка, трошкі затрымалася, таму што шмат чаго з розных падзеяў адбываецца. Чую, гук ёсць. Калі ласачка, распаўсюджваем, хто ўжо забег на канал, таму што сёння стрым будзе прысвечаны вельмі такой вельмі складанай памятнай даце нашай. Гэта ноч расстраляных паэтаў. Зараз я трошкі распавяду, як мы зазвычай гэтую дату праводзілі ў Менску. Відавочна, для нас гэта ніякае не свята. Відавочна, што гэта памятная дата, якая і зараз нагадвае, што мы не можам павяртацца ў часы масавых рэпрэсіяў. Мы сёння будзем размаўляць пра ноч расстраляных паэтаў. Мы сёння будзем згадваць тых, хто застаўся ў засценках КДБ. Менавіта ва ўрочышчы Курапаты таксама было расстраляна велічэзная колькасць, можна сказаць, беларускай эліты. Гэта быў цвет нацыі, гэта былі пісьменнікі, гэта былі паэты, гэта былі грамадскія дзеячы. Я памятаю, астатні раз мы праводзілі гэтую дату каля будынку КДБ. Заўсёды з таго моманту, як Мікалай Статкевіч выйшаў з-за кратаў, адзіная лакацыя, якую мы вызнавалі дзеля таго, каб чарговы раз нагадаць пра тое, што было зроблена, гэта именно будынак КДБ. Мы бралі з сабой свечы, мы прыходзілі туды з нашымі, я прыходзіла з актывістамі, безумоўна, быў Мікалай Статкевіч, і такім чынам мы нагадвалі пра падзеі, якія адбыліся ў 37-39 годзе. 37 год, гэта ноч расстраляных паэтаў. Дзіма, вітаю цябе. І мы заўсёды былі там побач з святарамі. Святары зазвычай акраплялі гэтую установу, скажем так, страшную установу. Мы не ездзілі на Курапаты, мы стаялі каля эпіцэнтру гэтых падзей, і, шчыра кажу, гэта ніколі не падабалася лукашаўкам, таму што яны не вызнаюць гэтую дату, яны зазвычай не вызнаюць прыватную гісторыю, гэта папахвае вось гэтым руцкім духам. Але для нас памяць і шана – гэта наша спадчына. Мы ніколі не будзем прыбіраць памяць аб іх. І, безумоўна, у новай Беларусі гэта будуць тыя памятныя даты, якія будуць намі шанавацца, і гэта будзе выведзена на ўзровень больше, чым мы маем зараз. Безумоўна, вось гэтай тэрарыстычнай групоўкі, якая зараз знаходзіцца ў Беларусі і лічыць, што яна пануе, ім незручныя такія даты. Таму што гэта наша гісторыя, гэта той жах, і гэта тыя падзеі, якія відавочна, яны не хочуць згадваць, таму што яны павязаны на першую чаргу з беларускай гісторыяй, з беларускай нацыяй, з культурай. Таму у палітыкі, якая знішчае ўсё, што мае нацыянальныя адзнакі, і прагне вось гэтага серага саўка, дзе не было ніякіх адзнак увогуле прыватнасці. Лукашенко ненавідзіць Беларусь, ён ненавідзіць народ, якой у ёй жыве. Ён ненавідзіць усё, што павязана з гісторыяй Беларусі. Ён яе не ведае, ён ніколі не цікавіўся краінай, у якой ён знаходзіцца. Наш выраз «Цыган нам не бацька», і дзейсна ён як залётны знаходзіцца ў Беларусі, але мы не дазваляем прыбіраць з памяці ўсё тое, што нас ідэнтыфікуе як беларусаў. І, безумоўна, ахвяры
сталінскага рэжыма не выключэнне. Мы штогод нагадваем, хтосьці выязджае да крыжоў у Курапаты, хтосьці, як мы, праводзіць акцыі каля будынку КДБ. Сёння шмат дыяспары прыдзялялі ўвагі загінутым. Сёння літаральна, мне падаецца, дыяспары ва ўсіх краінах свету зрабілі ролікі, размясцілі пасты і нагадалі пра ахвяраў рэжыму, сталінскага рэжыму. Беларусь зараз, безумоўна, нагадвае тыя часы, таму што таксама забіваецца цвет нацыі. Вітольд Ашурак гэтаму прыклад. Выдатны гісторык, абсалютны патрыёт сваёй краіны, прыгожы малады мужчына ў 50 год. Таксама быў закатаваны ў засценках нашчадкамі НКВД, НКУСа. Таму для нас гэтыя паралелі вельмі важлівыя, таму што мы, як нашчадкі, павінны зрабіць вынікі і у будучыні не прапускаць такіх рэчаў. Мы таксама не засталіся ў баку, мы таксама зрабілі рэчы, якія лічым важлівымі, і я спадзяюся, што хутка мы зможам размясціць мемарыялы, а не рэстарацыі, рэстараны. Я нагадаю, што на костках загінутых з падачы лукашысцкай улады быў пабудаваны рэстаран. І на костках загінутых праводзяцца вяселлі, праводзяцца дні народзінаў, пускаюцца салюты. Я нагадаю, што Курапацкая варта трывала вельмі доўгі час, там было шмат сутычак з слабавікамі беларускімі, якім мне падабалася, што ім нагадваюць пра тое, што все павінна быць умесна. І на крыжах пляскі, на костках пляскі ўстрайваць гэта не па-чалавечы. Курапацкая варта зараз не трывае, таму што у сілу абставін тых, якія склаліся ў Беларусі, гэта зараз немагчыма рабіць, але я шчыра дзякую нашым сябрам. Амаль усе былі на Курапатах, амаль усе з той былой апазіцыі ведаюць, як знішчаліся крыжы, як не дазвалялі іх зберагчы, таму што крыжы яны драўляныя, і відавочна, што час робіць сваю справу, хтосьці нейкі крыж мог пакасіцца, і не давалі банальна сачыць за крыжамі, каб яны былі ў цэласнасці, каб яны стаялі, а не пакасіўшыся, нахіліліся. Шмат было на Курапатах, шмат падзеяў там адбывалася. Рэстарацыя, вось гэта прыклад лукашысцкай улады. Яны смакуюць смерць, яны атрымліваюць задавальненне ад таго, што існуюць ахвяры рэжыму. У гэтым яны адчуваюць сваю моц. Наша моц у памяці і у выніку таго, што мы можам зрабіць, і папярэдзіць, упрэдзіць гэты удар, гэты жах, якой можа адбыцца наперадодні. Таму сённяшні стрым – гэта стрым памяці тых, хто патрапіў пад рэпрэсіўна-сталінскі каток. Мы шануем памяць аб іх і чарговы раз нагадваем, што СРСР – гэта самае вялікае злачынства, якое магло існаваць у свеце. І павяртацца да яго – гэта здрадзіць сабе, здрадзіць тым, хто загінуў падчас страшэнных часоў. І насамрэч, як зараз, падчас кавідаўскай гісторыі, дазволіць сябе знішчаць. І пры гэтым не чыніць супраціў. Безумоўна, мы бы хацелі сёння абмеркаваць падзеі, якія павінны адбыцца 1 лістапада, але яшчэ раз скажу, напэўна, дазвол сябе убіць вось у такім выглядзе, гэта ўжо прыватная гісторыя кожнага беларуса.
Я не стамілася казаць, што гэта залежыць ад тых людзей, якія зараз знаходзяцца там. Ці дазволіць яны загінуць на месцы працы або ў лікарні, або ад таго, што не хопіць кіслароду. Сённяшнія навіны сведчаць пра тое, што сітуацыя ў Беларусі ўкрай крытычная. Мы яшчэ раз заклікаем міжнародныя арганізацыі звярнуць увагу на Беларусь і ціснуць на рэжым, каб у Беларусь была завезена альтэрнатыўная вакцына. Праскочыла інфармацыя, што Плішэвы вакцынаваўся Pfizer. У нас дадзеных, што гэта дзейсна, праўда, на жаль, няма, але калі гэта так, гэта дзейсна вельмі моцны аргумент у пользу міжнароднай вакцыны, якая вызнаная ў свеце, і, як паказвае практыка, яна дзейсна дапамагае, нават калі ты захварэў, перажыць гэта ў больш лёгкай форме. Таму няхай гэтая кавідаўская гісторыя трошкі паставіць беларусаў на месца і нагадае, што наше сумленне і наше жыццё – гэта толькі наша прыватная гісторыя. Усе тыя, хто пачнуць рухацца 1 лістапада на працу, шчыра кажу, гэта ваш выбар загінуць. Вы самі прынялі рашэнне, што вы гатовыя прыняць, магчыма, няхай не адразу, труну, і неважліва, як гэта будзе адбывацца. На працы вы захварэеце, на вуліцы вы захварэеце, або калі дзіцёнак прынясе хваробу з школы. Гэта небяспека, якая ідзе да вас і сыходзіць ад вас. Гэта небяспека, якая вы можаце усе тыя кошты, якія заробіце на працы, вытраціць на лекі. Магчыма, яны вас уратуюць, але сэнс таго, што вы страцілі сілы, страцілі здароўе і страцілі кошты, якія вы напрацавалі, мяркуючы, што гэта неяк палепшыць ваш стан, такая сабе справа. Мы шмат размаўлялі, мы шмат размаўляем з актывістамі. Я шмат зараз часу прыдзяляю тым, хто падтрымаў забастоўку, і шчыра кажу, напэўна, гэты крок зараз адзін з тых найважлівейшых крокаў, калі беларуская нацыя павінна вызначыцца. Калі людзі і досі не разумеюць, дзеля чаго гэта патрэбна, на жаль, ужо данесці інфармацыя, што вас забіваюць, я не ведаю яшчэ спосабы паясніць, што хвароба, якая ідзе, гэта пандэмія, і яна па ўсім свеце несе пагрозу. У Беларусі прыбраныя, ідзе вайна супраць пандэміі. Прыбіраюцца усе інфармацыйныя стэнды, прыбіраецца любая інфармацыя, дзе можа штосьці нагадаць пра тое, што ў свеце бушуе пандэмія. Генацыд, як і ў 1937 годзе, працягваецца зараз у Беларусі. 1937 год стаў кульмінацыяй для беларускай нацыі, таму што именно у кастрычніку, у ноч з 29 по 30 кастрычніка адбыліся самыя, мабыць, жудасныя падзеі, але я хацела бы тут зазначыць, што не выключна у ноч з 29 по 30 адбыліся жудасныя рэчы, якія забралі жыццё вялікай колькасці беларусаў. Гісторыкі сведчаць пра тое, што рэпрэсіі цягнуліся адносна дзеячоў культуры больш за 4 месяцы. Пачынаючы з лютага 1937 году пачаліся масавыя рэпрэсіі. Было вялікая колькасць затрыманняў. Пікам стала дата у ноч з 29 по 30 і з 30 по 31, калі былі праведзеныя масавыя расстрэлы. Зараз мы будзем гэта абмяркоўваць. Я прашу вас распаўсюджваць стрым, таму што беларусы павінны ведаць сваю гісторыю. Калі беларус не ведае сваёй гісторыі, ён можа рабіць вельмі неправільныя крокі. Напрыклад, як адзін вядомы, якой звінаваціў Кастуся Каліноўскага ў тым, што ён не жыў ніколі ў Беларусі, таму што Беларусь пачала існаваць у 1917 годзе.
за што я яго не полюбіла і, шчыра кажу, запісала ў свае прыватныя ворагі народу, таму што гэты чалавек, не ведаючы сваю гісторыю, а ведаючы гісторыю краіны-агрэсара, цягне нас у балота. Таму я ніколі не заклікала, не заклікаю і не буду заклікаць яго падтрымліваць. Я спадзяюся, усе здагадаліся, якое прозвішча я зараз маю на ўвазе, таму мы не будзем яго сёння агучваць у такую дату. Я хацела бы зараз вас азнаёміць з невялічкім ролікам, і мы павернемся да нашых гістарычных падзей. Кастрычнік, так. Касцёр гарыць, таго і кастрычнік. Кастрычнік у беларускай мове называецца так, таму што зазвычай у гэты час лісця вельмі шмат, і Беларусь гэта вёскі, і палілі лісце, палілі кастры. Таму кастрычнік. Вось такой невялічкі ролічак. Я дзякую за дапамогу ў яго стварэнні, таму што гэта вельмі значна для нас дата, палітая крывёй, слязамі. І асабіста, калі зараз мы назіраем тое, што адбываецца ў Беларусі, яно вельмі згадвае тое, што прайшлі нашыя вядомыя паэты. Міхась Чарот, Ізі Хітрык, Ізі Харык, прабачце, іх лавілі, як лавілі нас. Іх жудасна катавалі, як катуюць зараз палітычных зняволеных у Беларусі. І вось калі мы праводзім гэтыя паралелі, мы разумеем, што за столькі год нічога не змянілася. Таму што не былі пакараныя тыя каты тады за тое, што яны зрабілі. І сучаснае пакаленне, нашае пакаленне, пакаленне нашых дзяцей, мы проста забавязаныя выправіць гэта. Зрабіць усё магчымае, каб імёны іх не зніклі, а гісторыі іх больш ніколі не паўторваліся з іх нашчадкамі. Сённяшні дзень для Беларусі запісаны крывёй нашай гісторыі. У ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года стала кульмінацыяй сталінскага тэрору для Беларусі. Былі расстраляны дзеячы культуры, навукі, палітыкі.
У спісе зазначаецца 132 асобы. Сярод іх Алесь Дудар, Міхась Чарот, Ізі Харык, Платон Галавач, Міхась Зарэцкі, Ян Канёманскі, Юлі Таубін, Анатоль Вольны, Васіль Каваль, Масей Кульбак, Юрка Лявонны. Яшчэ шмат імёнаў, хто павінен быць запечатаны ў памяці беларусаў, запечатаны ў памяці для нашых дзяцей. Саюз беларускіх пісьменнікаў на працягу многіх гадоў ініцыяваў памятныя мерапрыемствы, прысвечаныя гэтай страшнай падзеі. З часам гэта падхапілі і іншыя суполкі, арганізацыі, і яны выйшлі за межы залаў і сталіся сапраўдныя грамадскія памінальныя дні, калі сотні людзей штогод бралі ўдзел у курапацкіх чытаннях. Курапацкія чытанні – гэта падзея, пры якой мы чытаем вершы, спяваем песні на словы вершаў нашых паэтаў. Гучаць імёны забітых, мы чуем іх галасы. Сёлета і за мяжой збіраюцца разам, каб згадаць імёны ахвяраў, згадаць імёны тых, хто загінуў. Гэта ноч патрэбна дзеля таго, каб яна больш ніколі не паўторвалася. У ноч з 29 на 30 кастрычніка меркавана ва ўрочышчы Курапаты былі расстраляныя 108 беларускіх дзеячоў, культурных дзеячоў і навукоўцаў. Сярод іх 22 літаратары, паэты, празаікі, перакладчыкі, крытыкі. Самаму старэйшаму з забітых, празаіку-публіцысту Янку Нёманскаму споўнілася 47 год, а сярод самых маладых паэт і перакладчык Юлі Таубін, яму было 26 год. Літаратурны крытык Пётр Хатулёў, яму было 25 год. Педагог і школьны настаўнік Іван Жылуцкі, яму было 25 год. Расстрэл 29 кастрычніка стаў самай трагічнай кропкай хвалі маштабных рэпрэсіяў супраць нацыянальнай інтэлігенцыі Беларусі. Хваля гэтая доўжылася з 1929 па 1938 год. Мела мэтай знішчэння нацыянальнага арыентаваных творцаў, выкладчыкаў, службоўцаў, навукоўцаў і закранула больш за 500 выбітных дзеячоў беларускай культуры. Некалькі соцень чалавек былі высланыя за мяжы Беларусі, некалькі соцень расстраляныя, дзесяткі адпраўленыя ў лагеры і загінулі ў ГУЛАГу. У ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года у амерыканкі, гэта сучасны КДБ, мінская унутрышняя турма НКУС, было расстраляна больш за 100 прадстаўніком беларускай інтэлігенцыі. Расстрэлу працягнуліся 31 кастрычніка. Такога імклівага знішчэння нацыянальнай эліты не ведае гісторыя ніводнай іншай еўрапейскай краіны. Пік рэпрэсіяў, якія цягнуліся больш за 400 дзён, прыйшліся на 7:30 ранку 29 кастрычніка 1937 года. Адзін з гісторыкаў, якой зараз знаходзіцца на зямлі, я маю павагу быць з ім знаёмай, даў інтэрв'ю Белсату. Я хацела бы зараз зачытаць яго інтэрв'ю, але не агучваць імя, таму што гэта можа быць для яго прыватна небяспечна. Рэпрэсіі 1930-х не адзіны эпізоды тэрору. Чорная ноч стала ў Беларусі пікам рэпрэсіяў, якія агулам цягнуліся больш за 400 дзён. З 4 сакавіка 1937 года до 22 траўня 1938 году агулам было рэпрэсавана больш за 100 000 чалавек.
У сярэднім штодня арыштоўвалі 200 чалавек, пераважна забіралі ноччу. Але калі браць гісторыю расстрэлаў, то тут варта згадаць дзейнасць ЧК і НКУС да 1920-х гадоў, калі пачалася палітыка чырвонага тэрору. Там нават ніхто не вёў уліку рэпрэсіяў. У 1930-м пачынае аднаўляцца практыка расстрэлаў, а ў 1937 і 1939 гадах быў пік. Таксама зазначылася, што цяпер часта згадваюць менавіта рэпрэсіі 1937 года, але рэпрэсіі паваенных гадоў былі і значна шырэйшыя. Пасля 1945 года і да самай смерці Сталіна яны доўжыліся і былі абумоўленыя тым, што Сталін не давяраў ужо не толькі тым рэшткам інтэлігенцыі, але і вайскоўцам. Ён баяўся аўтарытэту вайскоўцаў. Расстрэл 29 кастрычніка не быў раптоўны. З 29 кастрычніка 1937 года былі расстраляныя разнастайныя людзі. Спіс складаўся з розных крыніцаў. У расстрэльны спіс трапілі 22 пісьменнікі, але агулам больш за 100 чалавек. Збольшага гэта былі людзі, звязаныя з беларускім адраджэнскім рухам. Яны рабілі крокі альбо выказванні, якія хаця б ускосна разыходзіліся з лініі партыі. А былі такія людзі, якія як старшыня прафсаюзаў, дзеячы БССР, трэцяя асоба ў Беларусі Захар Кавальчук, які будаваў кар'еру, а ў 1937 годзе быў выкліканы ў Маскву, выключаны са складу ЦВК і абвінавачваны ў тым, што быў у трацкісцкай апазіцыі. Таму ў спісах былі і людзі, звязаныя з унутрыпартыйнай часткай. Партыйныя часткі – тыповыя з'явы для савецкай сістэмы. Не стаў выключэннем і расстрэльны спіс 29 кастрычніка, дзе партыйных дзеячоў 32 асобы. Змаганні за першыя шэрагі ў партыі, за вядучыя пасады былі за савецкім часам. Мы бачым і Зіноўева, і Кірава, і Троцкага. Людзі ішлі поруч, а потым рабіліся ворагамі народу. Калі удар быў накіраваны на беларускую інтэлігенцыю, каб яшчэ больш адштурхнуць Беларусь ад беларускасці, а вось расстрэл дзяржаўных дзеячоў – гэта была расправа над канкурэнтамі, якія маглі быць больш разумныя, больш адукаваныя. Але галоўнаю мэтаю заставалася знішчэнне беларускасці. Рыхтавалі самыя вядомыя расстрэлы ў беларускай гісторыі і ў Маскве, і ў Менску. Ёсць такі архіў прэзідэнта Расійскай Федэрацыі. Яго скрывалі, доўга вывучалі, і там ёсць канкрэтныя лічбы для кожнай рэспублікі. Ужо ў 1937 годзе, 7 верасня, за подпісамі Сталіна, Молатава, Кагановіча, Яжова, Варашылава быў спіс 103 чалавек з найвышэйшую мераю пакарання. Першая катэгорыя і другая катэгорыя – гэта канцлагеры. А да гэтага спісу з Масквы потым ужо мясцовыя супрацоўнікі дадалі людзей. Так і сфармаваўся спіс, каго знішчылі. А калі гаварыць пра таго ж Чарота, Дудара, яны ж былі затрыманы яшчэ ў 1936 годзе. А Дудара ўвогуле затрымалі ў 1929 годзе за яго верш Прабачце, калі ласка. Загубілася трошки, прабачце. Зараз павернуся. Пасеклі край наш пополам. Пасеклі край наш пополам, прабачце. У спісе расстраляных у чорную ноч ёсць імёны і прозвішчы людзей без пазнакі таго, чым яны займаліся. Ёсць прычыны. Проста так працавала тагачасная рэпрэсіўная машына. І справаздачы часам былі вельмі сціплыя. Яны рабіліся проста для віду. Тыя ж суды тройкі, органы НКУС для пазасудовага вынясення прысудаў, але ж гэта ўвогуле не суды, і падрабязных запісаў там ніхто не вёў. Магчыма, тыя спісы яшчэ можна даследаваць, але мяркуецца, што проста былі такія справаздачы. Як рэпрэсіі змянілі Беларусь і зрабілі яе непадобную да суседніх краінаў, пытанне нацыянальнай свядомасці не стаіць так востра ні ў Польшы, ні ў Літве, ні ў якой іншай краіне.
Збольшага таму, што гэтай знішчальнай палітыкі адносна выбітных людзей ім не выпала б перажыць. Ён кажа, я тут згодны з Станіславам Шушкевічам. Ён на гэты конт выказаўся, што фактычна ноч расстраляных паэтаў гэта кропка на магчымасці фармавання беларускай нацыі, якая і так жыла ва ўмовах савецкай імперыі, але ў 1930-е гады паставілі кропку для беларускай інтэлігенцыі. А інтэлігенцыя – гэта падмурак нацыі. Як падмацаванне гэтай тэзы ў спісе расстраляных толькі ў тую чорную ноч можна знайсці педагогаў, выкладчыкаў, перакладчыкаў і філосафаў. Паводле нашага суразмоўцы, менавіта таму спасылаюцца на той час, калі кажуць пра цяперашнія праблемы. Той жа Шушкевіч адзначыў, што беларускія свядомасць ляжыць у курапатах на могілках, у зямлі. І наступствы гэтага мы маем дасюль, бо большасць краінаў, нашых суседзяў, гэтага ніколі не губляла. Польша на агул асобны выпадак, а Літва, Латвія ў 20-е гады пачалі імпэтна трымацца за ідэю сваёй свядомасці. Іх таксама далучалі да Савецкага Саюза і ўводзілі туды войскі, але тамтэйшыя людзі ніколі не лічылі сябе савецкімі грамадзянамі. Яны ведалі, хто яны. А ў Беларусі ўсё знішчалася мэтанакіравана, як і ва ўкраіне. Ад гэтага моцнага ўдару 30-х гадоў беларуская нацыя так і не аднавілася. Сярод расстраляных у ноч з 29 на 30 кастрычніка у сутарэннях Менскай унутранай турмы НКУС 100 прадстаўніком беларускай эліты быў і цудоўны беларускі паэт Алесь Дудар. Я бы хацела зачытаць яго верш, я яго асабіста сёння выдзеліла для сябе, таму што, на мой прыватны погляд, гэта вельмі актуальна і зараз. Не смеем нават гаварыць і думаць без крамлёўскай візы. Без нас усё робяць махляры ды міжнародныя падлізы. Распаўся б камень аб жальбы, каб ён знаў, як торг над намі вядуць маскоўскія рабы з велікапольскімі панамі. О, ганьба, ганьба, в нашы дні такі разлом, туга такая, і баюць байкі баюны северо-западного края. Плюють на сонце і на дзень. О, дух наш вольны, дзе ты? Дзе ты? Ім муравёўскі б гальштук удзець нашчадкам муравёўскім гэтым. Але яшчэ глушыце кроў. Гарыць душа і час настане, калі з-пад полля, з-за бароў па-беларуску сонца гляне. Тады мы ў шэрагах сваіх, быць можа, шмат каго не ўбачым. З тугою ў сэрцы ўспомнім іх, але ніколі не заплачам. А дзень чырвоны зацвіце, і мы гукнем яму: «Дабры дзень!» І са шчытом ці на шчыце у краіну нашу зноў мы прыйдзем. Сёння шмат чытаюць вершаў. Сёння мы шмат падымалі матэрыялаў дзеля таго, каб памятаць тых, хто тады застаўся у мурах НКУС, хто застаўся ва ўрочышы Курапаты. Я бы хацела вам зараз паказаць толькі невялічкі адсотак тых, каго нам пашчасціла зберагчы. Зберагчы дзеля нашай будучыні, дзеля нашых дзяцей. Тодар Кляшторны. Як вы бачыце, яму было 34 гады. Хай галосяць ветры у цемені начной. Сядзем, дарагая, посидим с тобой. Расскажи мне шчыра, праўду раскажы. Хто ў чароўных вочах зоры патушыў?
Хто замёў снягамі ў душы вясну? Сэрца хто параніў, вымеў цеплыню? Хто распяў з каханнем сэрца на крыжы? Раскажы мне праўду, любая, скажы. Калі мне кажуць, як вывучаць беларускую мову, я заўсёды кажу, што самае лепшае гэта, мабыць, чытаць вершы. Таму што калі мы ў іх павяртаемся, і я зараз вам яшчэ некалькі вершаў прачытаю, вы адчуеце, што яны нібыта напісаны учора для сённяшняга дня. І гэтыя часы цягнуцца, і наша барацьба трывае для таго, каб мы спынілі той гвалт, якой зараз адбываецца ў нашай краіне. Мы боремся за гэта. Я не хачу, каб мае дзеці чыталі, мабыць, мае памятныя адзнакі. Я не хачу, каб у маіх дзяцей была скорб на тварах з-за таго, што яны страцілі грамадскага дзеяча, якой зменіў сітуацыю ў Беларусі. Я заклікаю беларусаў: гартайце сваю гісторыю, трымайце яе ў сэрцы. Не забывайце, хто падараваў вам мову, прыгажосць мовы, шчырасць мовы і каханне да мовы, каханне да сваёй радзімы. Я не люблю казаць слова «любоў», яно мне прыкрае. Украінцы трошкі не пагадзяцца, таму што каханне ў іх і любоў – гэта розныя паняцці. Каханне для беларуса жыве ў сэрцы. Мы кахаем сэрцам, кахаем душу. Вельмі цікава півавараў Зяма, 27 год. Шмат жа мы цярпелі. Ці ведаў хто з нас жыццё? Наша моладзь толькі тлела, як акурак, кінуты ў смеццё. Нічога не згадвае? Мурза Сергей. Звысі сыплецца мяккі снег. Фурман сонны ўскрыкнуў ліха. Бомаў звонкіх разнёсся смех. Даль устрывожыў, і ціха, ціха. Што маўчыш, скажы, дарога? Рытмам рваным пульсуеш мне кроў. Бачыш жыцця, агнёў многа, сярод снегам засланых двароў. Я зараз памыляюся. Я не баюсь памыляцца. І я заўсёды на сваім прыкладзе беларусу паказваю, што не памыляецца толькі той, хто нічога не робіць. Калі ты кранаешся чагосьці новага, чагосьці невядомага, заўсёды ўзнікае страх, што ты можаш зрабіць нешта не так. Я ніколі не пісала вершы, я не разбіраюсь у ямбах, у стылях. Але кожнае слова, кожная кропачка, кожная косачка у вершах, у лістах, яны праходзяць токам праз цябе. Асабіста, калі чытаеш беларускія вершы ад нашых палітзняволеных, Зміцер Фурманаў, дарэчы, якой выйшаў, ён пісаў лісты беларускай мовы. Я была здзівована, таму што зазвычай мы з ім сутыкаліся, ён пісаў расейскай мовай. А з экратамі, напэўна, ён адчуў вось тую моц і прыгажосць таго роднага, што дае натхненне жыць далей. Таму не бойцеся памыляцца, не бойцеся зрабіць памылку, дзесьці спатыкнуцца.
Таму што у вас заўсёды будзе магчымасць стаць і ісці далей. Страшна, калі над вамі закалочваюць труну. Таму што выхаду з гэтай сітуацыі ўжо няма. Не дазваляйце вас пакласці назаўсёды і не даць магчымасці падараваць гэтаму свету. Магчыма, новы верш, новую песню, камусьці новага патрыёта. Беражыце сябе, калі ласка. Беларуская нацыя катуецца ўжо вельмі доўгі час. Я шмат часу прыдзяляю таму, што гісторыя Беларусі, яна пачалася не з 9 жніўня. Яна пачалася не на пачатак 90-х. Рэпрэсіі супраць беларусаў вядуцца стагоддзямі. Пачынаючы з падзелу Рэчы Паспалітай. Нас знішчаюць і знішчаюць і знішчаюць. Толькі ад нас залежыць, ці дадзім мы выкараніць сябе, як нацыю. Беларусы замежжа зараз прыкладаюць вельмі шмат сілаў дзеля таго, каб зберагчы тое традыцыйнае, што ў нас засталося. Я адна з тых, хто нясе ў сабе культуру і мову. Я адна з тых, хто заклікае не саромецца гэтага. Наадварот, ганарыцца, што ў цябе ёсць нейкі асабісты бонус, асабістая адзнака, якая належыць выключна табе. І чым больш ты прыдзяляеш увагі гэтай асабістасці, сваёй, роднай, нацыянальнай, тым лепей усё атрымліваецца. Тым лепей цябе чуюць, і я шчыра дзякую маім сябрам, якія зазначаюць, што кожнага дня я стаю ў гэтым пытанні лепей і лепей. Гэта мяне натхняе яшчэ больш рабіць беларускамоўных праектаў, схіляць сваіх сяброў, якія зараз сядзяць у чаце, пішуць расейскай мовай, да беларускамоўнага асяроддзя. Я вельмі шаную беларусаў, якія нясуць у сабе вось гэтую нацыянальную адзнаку. Беларусы, якія знаходзяцца ў Кіеве, я шчыра кажу, яны дэманструюць, што ледзь не гэта толькі трымае нас разам. Тут шмат хто размаўляе беларускай мовай. Я назіраю за украінцамі, якія лепей размаўляюць з імі беларускай, чым расейскай, шчыра кажу. Яны заўсёды кажуць, мы цябе разумеем, размаўляй, як табе зручна. Нават калі я з імі размаўляю украінскай мовай, яны кажуць, Алена, размаўляй беларускай, яна такая прыгожая. Яна дзейсна вельмі прыгожая. Яна вельмі багатая. Я прашу нашых беларусаў, не саромцеся свайму. Не саромцеся таго, што вас робіць унікальным. Гэта ваша мова. Гэта ваша сэрца, гэта прыгажосць вашай размовы. Гэта прыгажосць вашай камунікацыі з людзьмі. Міхась Чарот. Я шумлівы чарот. Я мяцежны бунтар. Я балота буджу гучным шумам. У вадзе я жыву. Я абмыт дажджом хмар, але змокнуць не дам сваім струнам. Уздыму дух людзей, прабуджу іх ад сну. Славу, будучнасць я ім прарочу. Я мяцежны бунтар. Клічу з жыцця вясну. Клічу к працы свабоднай і творчай. Дарэчы, вось гэты верш быў адзін з тых першых, калі я пачала знаёміцца з беларускай літаратурай. Калі ты гартаеш літаратуру беларускую, ёсць шмат твораў Максіма Танка, Куба Коласа, Янкі Купала. І чытаеш знаёмыя творы, якія ў школе ты проста ненавідзеў, ты не разумеў, навошта табе даюць чытаць Куба Колас? Мне не цікава. Максім Танк. Хто гэта? Навошта? Я не любіла беларускую літаратуру ў школе, таму што яна ўся была пра вайну. І вось у мяне Беларусь асацыявалася з вайной.
выключна. Вся беларуская літаратура у школе падаецца вось праз гэты ланцуг вайны. Няма прыгажосці прыроды, амаль, вельмі мала, мала-мала. У асноўным гэта творы, якія бударажаць, таму што часцей за ўсё, ты ж людзі на балоце. Да? Гэта твор, які бянтэжыць бедныя людзі, багатыя людзі. Калі ты прыватна займаешся, свайго часу мама мне сказала, што «Майстра і Маргарыты» нельга чытаць у школе. Гэты твор неабходна чытаць, калі ты ўжо дарослы. Ты разумееш усе прыкрасы гэтага твору. Ты адчуваеш, што хацеў данесці да цябе пісьменнік. Тое ж самае і з беларускай літаратурай. Вось гэты верш, якой я толькі што вам паказвала, «Я бунтар». Дзіцёнку ў школе вельмі складана паясніць, што такое бунтар. Калі ты вольны, калі ты незалежны, калі ты не кіруемы нікім, толькі ветрам. Такія рэчы робяць цябе дарослым, вельмі дарослым. І ты па-іншаму ставішся да таго, што так ненавідзеў раней. Ты пачынаеш гэта ўсё любіць. Любіць сэрцам і адчуваць душой. І шмат рэчаў стае зразумелым. Те, хто пачынае знаёміцца з беларускай мовай, я вам вельмі раю. Першае, што зрабіць, не чытаць вядомых класікаў. У іх ёсць вельмі моцная, гэта не мінус, адзнака. Яны ўсе вымушаныя былі ў той час ужо пісаць пад замоўленне. Шмат хто з іх пісаў, таму што трэба было пісаць іменно так. Таму што была цэнзура, таму што былі рэпрэсіі. Таму што адзін неверны верш, або паэма, або раман, і ты ў спісе тых расстраляных, каго мы згадваем сёння. Як і зараз у Беларусі, асабістасць і прыватнасць думкі ў той час дароўнівалася да ворага народа. Нас называюць экстрэмістамі не таму, што мы такімі з'яўляемся, а таму, што мы вольныя, мы бунтары. Ганімыя ветрам. Мы і далей будзем чыніць супраціў. І нагадваць гэтай уладзе, нелегітымнай, што мы жывыя, і мы не здаліся. Няхай партызанская вайна, але яна трывае, яна будзе трываць заўсёды. Я хацела сёння вам паказаць пазаронка, якой у Курапатах распісаўся у тым, што ён абсалютны мудак, скажу так, ідыёт. Хранічны такой же псіхапат, як і Лукашенко. Усё, чаго кранаецца Лукашенко, стае такім же шизоідным псіхапатам. І пазаронак у гэтым пытанні не выключэнне. Сёння у Курапатах прадстаўнікі еўразвязу, дыпламаты, розныя людзі палічылі неабходным паднесці да крыжоў кветкі. І так вось гэтая пачвара наляцела з іх да іх з пытаннем, як яны ставяцца да Степана Андрійовича Бандеры. Мне падаецца, пра пазаронка няма больш што казаць. Гэта шлёндра, якая за 3 копейкі гатова падставіць любую крапку свайго цела
дзеля таго, каб хтосьці атрымаў ад яго задавальненне. Я не ведаю, хто ад яго можа атрымаць задавальненне, але тое, што ён рэгулярна камусьці нешта падстаўляе, гэта абсалютна відавочна. Пазаронак, цябе трыбунал чакае, шчыра кажу. Ну, вось такіх, як ты, садзяць на доўгі тэрмін у асабістыя пакоі і даюць паўлітра вады на дзень. Ну, прыблізна тое, што вы робіце зараз з нашымі палітвязнямі. Але мы не такія вырадкі, як вы, мы будзем даваць вам воду. Вы нашым вязням яе не даеце. Маракова Валеры. Патанаюць далі ў стыні, ў сон туману. Над ракой акорды песеннай тугі. Палюбіў усёй душой я гэта ранне, над прастораў нім і вёсак дарагіх. Вецер ліст бярозкі ціха кучараіць, ціха б'ецца ў бераг сонная рака. Мне ахвота сёння кінуцца ў травы і між траў забыцца, шчасця пачакаць. Сёння я старалася выбраць для вас вершы, якія і натхняюць, і распавядаюць тую жудасную гісторыю, якая адбылася ў Беларусі шмат гадоў назад, і ланцужок гістарычна працягнуць і зразумець, што адбываецца ў Беларусі зараз. Я нагадваю, мы падтрымліваем праект палітычных зняволеных у Беларусі. Мы робім усё дзеля таго, каб ахвяраў рэжыму было як мага менш. Крычыце ў сваіх краінах пра нас, не забывайце пра нас. Мы боремся. Ніхто не апусціў рукі і не сказаў, што мы стаміліся. Пакуль катуюць нашых сяброў, мы грукаем у кожную дзвер і крычым пра нашу бяду. І вельмі спадзяемся, што нас пачуюць. Мае ўкраінцы, я звяртаю зараз да вас. Вы ведаеце, што электраэнергія, пра якую неабходна было думаць яшчэ паўгады таму, год таму, зараз будзе крапкава пастачацца вам з Расіі і з Беларусі. Я ні да чаго не заклікаю. Проста звярніце на гэта ўвагу. Мабыць, ад гэтага залежыць, ці ў застенках КДБ і далей будуць гінуць мае сябры. Я вам дзякую за тое, што былі. Прабачце, калі ласка, што трошкі спазнілася. Я адчуваю сябе сёння ў краі дрэнна, шчыра скажу. Але ўсё будзе Беларусь. І разам мы абавязкова пераможам. Памятайце пра сваіх ахвяраў. Не давайце нікому знішчыць іх імёны. Пакуль жывём мы, жыве Беларусь. Дзякую украінцам за підтримку. Дякую вам, друзі, за натхнення і віру в нас. Дякую, що не зрадили нам, не відмовилися від нас і надалі надаєте можливість працювати і чинити супротив цієї злочинній владі. Як зараз мої поплічники обороняють вашу межу, я дякую вам за тое, што вы робіце дзеля таго ўсё, каб мяжа з боку Беларусі была ў бяспецы. Нас абавязкова ўсё будзе добра. Я веру ў вас, як вы верыце ў мяне. Дякую вам, сябры, дякую вам, друзі. Побачимося завтра у ефірі з новими новинами. Коли ласка, бережите себе. Побудьте дома з любимыми людьми, з коханими людьми, побудь з своими детками. Потому что может отбыться так, что вы будете лежать на разных аппаратах
І добре, калі кіслароду для вас выстачыць. Я вельмі спадзяюся, што нас пачуюць. І 1 лістапада беларуская нацыя зробіць усё дзеля таго, каб нашыя дзеткі жылі у вольнай незалежнай краіне, дзе прыярытэт жыццё, а ўсё самае лепшае надаецца нашым дзеткам. Я вас люблю. Пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. Слава Украіне. До сустрэчы.